У складзе абласнога савета прадстаўнікі выканаўчай улады, наймальнікаў і прафсаюзнага руху. Адносіны паміж імі рэгламентуе трохбаковае пагадненне на 2016-18 гады. У ім агавораны пытанні ўзаемадзеяння выканаўчай улады, наймальнікаў і прафсаюзаў. Асноўныя раздзелы рэгіянальнага дакумента аб супрацоўніцтве прысвечаны пытанням занятасці, аплаты і аховы працы, сацыяльных гарантый. Сёлета абласны прафсаюзны рух папоўнілі 60 новых першасных арганізацый. Наниматель не имеет права, не может создавать препятствия в создании первичной профсоюзной организации или в создании просто профсоюзной организации в любом трудовом коллективе. Человек должен иметь работу и как можно более высокооплачиваемую. Первое. Второе. Человек должен быть на этой работе защищен. І выкананне пагаднення ў цэлым і асобныя пытанні ў прыватнасці абмеркавалі падчас пасяджэння савета. Да прыкладу, стварэнне умоў для здаровага ладу жыцця ў працоўных калектывах і аздараўлення. Тэма банальная, але гэта як падысці. Там, дзе прафсаюзы і адміністрацыя клапоцяцца аб здароўі работнікаў не на словах, а на справе, і вынікі ўражваюць, гаворыць дырэктар прадпрыемства Брест-Вторчермет Вячеслав Сашко. Мы еще страхуем своих техработников по линии госстраха. Вот, допустим, 200 человек проходят ежегодные медицинские осмотры. Сегодня вот оплачиваем поездки в Буковель на горнолыжный курорт. Я считаю, что на это средств не надо жалеть. И если где-то профсоюзный лидер не ставит перед руководителем администрации, там, предприятия, организации конкретных вопросов, значит, он или слабый, или не созрел, или не понимает остроту этой проблемы. Падчас работы савета разгледжана і зацверджана прапанова аб змяненнях у трохбаковым пагадненні ўлады, прафсаюзаў і наймальнікаў. Яна прадугледжвае больш шырокія магчымасці ў фарміраванні сацыяльных пакетаў на прадпрыемствах і ў арганізацыях. Однозначное взаимодействие есть, взаимопонимание есть. Идут предложения различные для того, чтобы в конечном итоге у нас на территории Брестской области и работы у людей было больше, и зарплата была выше, и была возможность в свободное время пойти и заняться своим здоровьем, спортом. Вызначились на пасяджэнні з перспектыўным планам работы ў наступным годзе. Трохбаковае пагадненне будзе дзейнічаць до 2019 года.